Вытворчасць сухога малака, якое сёння прадаецца выключна за мяжу, Лунінецкі малочны завод пачаў яшчэ ў 1969 годзе. Выйсці абсалютна на новы ўзровень якасці праз амаль 40 гадоў існавання дазволіла мадэрнізацыя і прымяненне сучасных тэхналогій. У 2007 годзе на прадпрыемстве з'явілася новая лінія, якая дазваляла вырабляць якасны прадукт, але з пэўнымі абмежаваннямі. Сухое малако магло выкарыстоўвацца толькі ў якасці дадатку пры вытворчасці кандытарскіх вырабаў. Ситуация змянілася ў 2011-м, калі прадпрыемства набыло лінію па вытворчасці цельнага сухога малака, прадукта універсальнага і запатрабаванага. В данный момент мы находимся на участке производства сухих молочных продуктов, на которой установлено две линии по производству молока. Сушилка Лурс 500 словацкого производства было запущено в производство в 2007 году, а 1R2Ч был запущен в 2011 году. Ад ачышчэння і тэрмаапрацоўкі ў некалькі прыёмаў да згушчэння, гамагенізацыі і сушкі. У асобным цэху завода сыравіна праходзіць шэраг этапаў. Увесь працэс складаны і працаёмкі. Нягледзячы на аўтаматызаванасць, ён патрабуе пастаяннага кантролю з боку спецыяліста. Должностные обязанности входит пуск оборудования, контролирую все параметры, весь технологический процесс, мойка оборудования, остановка оборудования. Магутнасці гэтага цэха па вытворчасці сухіх малочных прадуктаў сёння разлічаны на больш чым 12 тысяч тонн у суткі. Толькі сёлета было рэалізавана 4,4 тысяч тонн прадукта. Пры заданні ў 14,5% тэмп роста экспарту ўжо склаў 109,7. На ближайших планах, сейчас мы работаем и строим новый холодильный склад для нашей продукции на 800 тонн вместимостью. Дополнительно планируем приобрести еще маслолинию новую, усовершенствовать ее. Вот это пока планы такие на перспективу. Потому что всю модернизацию производства мы уже произвели. 70% уласнай вытворчасці Лунінецкі малаказавод сёння арыентуе на замежных спажыўцоў. Гатовая сухая прадукцыя запатрабавана ва ўкраіне, Кыргызстане, Казахстане, Узбекістане і Арменіі. Асобнае дасягненне – азіяцкі напрамак і азербайджанскі рынак. Да прыкладу, з усяго аб'ёму экспарту сметанковага масла ў гэтую краіну 70% належыць менавіта Лунінецкаму заводу. І гэта не мяжа, сцвярджаюць на прадпрыемстве. У перспектыве тут плануюць не толькі павысіць аб'ёмы паставак, але і выйсці на новыя рынкі. Татьяна Будгусаим, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».